Як вядома, усе вечары ад калядаў і да вадохрышча забаранялася ў старыя часы людзям прасці, ткаць, вышываць і ўвогуле рабіць любую хатнюю работу. Галоўная ж праца на гэты час – гэта гулянні. Як казалі нашыя продкі, галоўнае ўмець танчыць ды спяваць, а работу рабіць гора навучыць. Але не гора, а гомельскія актывісты склікалі людзей паваражыць ды патанчыць 21 студзеня на зімовую этнавечарыну. Мы сегодня ворожили, соотносно с традицией, когда зазирали в будущее, глядели на воду, глядели на некие речи. Таким чином, махчима, это нечто адаптованное, нечто сучасное, нечто жарто может до этого относиться. А нечто на самом речь бачить у этом свою будущее. Тому мы их музейная простора у первую чергу воспринимаем то, что у нас отбывается, их певную эдукационную деятельность. Вечары пасля вадохрышча насамрэч былі аднымі з самых таямнічых, калі дзяўчаты маглі даведацца пра свой будучы лёс. Каб зазірнуць у будучыню ды патанчыць, у філіяле Веткаўскага музею сабраліся некалькі дзесяткаў чалавек самага рознага ўзросту. У наш час хапае тых, хто не быў у шлюбе і ва ўзросце, а не толькі маладзёнаў. Таму філіял прыняў усіх. Пад гармоніка ад Віктара Шыбкова госці слаўна танчылі кракавяк, лявоніху, падыспань ды іншыя народныя танцы. А скончыўся вечар традыцыйным святочным сталом з пачастункамі.